На малочна-таварным комплексе «Честь» у гаспадарцы Відзеўшчына больш чым 1400 галоў жывёлы, і дойны статак, і цялушкі, і цяляты на дарожчванні. Але жывёлаводы, трактарысты і ветэрынары абавязкі свае ведаюць і выконваюць без лішняга напаміну. У лютым сярэдні надой на карову склаў 9 літраў малака, а пры вагі цялят без малога кілаграм. Дасягненне добрых паказчыкаў – гэта, безумоўна, заслуга чалавечага фактара. Таму адміністрацыя гаспадаркі і мясцовы прафсаюз стараюцца, каб ні адзін працаўнік не заставаўся без увагі, каб паляпшаліся умовы працы і быту. Существуют здесь раздевалки, душевые, машины стиральные для того, чтобы после смены помыть рабочую спецодежду. Тут же она и высыхает, то есть уходим от того, чтобы рабочие носили по домам спецодежду. Также автоматизация. В прошлом году закуплен кормораздатчик. С помощью Молодеческого райэнергосервиса отремонтирован кормораздатчик второй. То есть это уже механизированный процесс, не такой трудоемкий, как вручную приходилось что-то подбрасывать. Работают кормораздатчики. Люди работают. За последний год изменилась и заработная плата. Падчас правядзення акцыі «Наш жывёлавод» падарункі і граматы за плённую працу атрымалі 58 чалавек у раёне. Комплекс у «Чесці» таксама не стаў выключэннем. 5 лепшых працаўнікоў адзначылі за дастойныя вытворчыя паказчыкі. Андрэй Лагвінец, галоўны прававы інспектар працы абкама прафсаюза работніку АПК, і Владзімір Сланенка, кіраўнік раённага прафсаюза аграрыяў, не забылі павіншаваць жанчын з іх першым вясеннім святам, пацікавіліся працоўнымі і бытавымі умовамі на комплексе. Мы посетили на сегодняшний день 47 животноводческих ферм, встретились с коллективами, поблагодарили их за их труд, посмотрели, проверили их условия труда, бытовые условия, интересовались заработной платой, уровнем заработной платы, сроками выплаты. Вот эти все вопросы были в поле зрения районного комитета профсоюза. Акцыя завяршылася на святочнай ноце. Вясенні настрой падаравалі працаўнікам артысты Красненскага дома культуры. А новыя сустрэчы яны абавязкова будуць. Прафсаюзныя лідары пастаянна распрацоўваюць рэкамендацыі па матэрыяльным стымуляванні жывёлаводаў, якія пастаянна працуюць над павышэннем свайго прафесійнага ўзроўню і добрасумленна выконваюць свае абавязкі. Пытанні забеспячэння спецадзеннем, своечасовай выплаты зарплаты, стварэннем належных бытавых умоў таксама па-за ўвагай не застануцца. Алла Маркелова, Алексей Андраевский, МКТВ.